Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, як звычайна мы абмярковаем падзею Беларусі і за яе межамі. І гэты свой эфір я хочу зрабіць таким святочным, тому что робім мы яго напярэдадні ў прынцыпе святочнага дня народзінаў, якое адзначае дабрачынная арганізацыя BuySoul. І каб троху пагаварыць, павіншаваць, падзяліцца радаснымі там навінамі, планамі і гэтак далей, я запрасіў да сябе ў студыю кіраўніка і сузаснавальніка дабрачыннага фонду BuySoul Андрэя Стрыжака. Прыйшоў, правда, нейкі дзіўны чалавек, тому что мы-то ведаем, что Стрыжак ён павінен быць у адмысловым касцюме. Вот про яго писали ўсе сусветныя СМИ, про гэты касцюм, по якім вот Стрыжака і пазнаюць. Прыйшоў нейкі іншы чалавек, але мы уже правялі тут вельмі дасканалую ідэнтыфікацыю. Гэта ўсё ж таки ён троху змяніўся, відаць, жыццё нелёгкае, але гэта сапраўды Андрэй Стрыжак. Прывітанне, Андрэй. Вітаю, Зміцер, вітаю. Дзякуй за такую прикольную уводную частку. Ну так, насамрэч, першая газета з рисунками беларуская написала про мой гарнитур. У вас просто сошлося, у тебе гарнитур з рисунками, а там газета з рисунками, ну. Так атрымалася, так, это правда. Слухай, ну уже калі так... закранули гэтую важную актуальную тэму. Ну, калі писали там такія СМИ про гэты факт у тваім жыцці і гардзеробе, то, ну, значит, важная рэч. Гэта ты вот менавіта до гэтага святочнага дня, до дня народзінаў BuySoul, яго дзесьці вось раздабыў з цяжкасцю, я так подазраю. Слухай, ну фактычна гэта частка працы, тому что з аднаго боку гэта штосьці смешнае і прикольнае, касцюм з Супер Маріо. Ён у мяне апынуўся вельмі дзіўным чынам. Я просто серфіў у Фейсбуку, аднойчы побачыў карцінку, дзе рэкламаваўся гэты касцюм, ну і захаваў сабе, падумаў, прикольная штука. Сам сабе такой ніколі не купіш, тому што ну гэта просто страта грошай на нішто. Але падзяліўся з сябрамі, папрыкалывались, вось глядзі, якія гарнітуры, яны мне падаравалі яго на дзень народзінаў. Каштаваў ён штосьці там каля 80-90 евро. Ён такі, як бы, ну, яго нельга насіць штодня, гэта такі рэквізітная рэч для розных всяких івентаў. Я подумаў, что мы настолькі моцна зараз загразлі ў такім, ведаеш, пастаянным негатыве, тому что трэш-то не спыняецца ні дня, як бы і палітвязні не выходзяць, садзяцца новыя, і Лукашенко пры ўладзе, что просто шмат людзей ад гэтага стаміліся настолькі, что просто успрымаюць інфармацыю з заклікамі пра дапамогу, напрыклад, як белы шум. І я подумаў, что трэба неяк разварочваць сітуацыю. Рада Марк, на якім мы удзельнічалі як арганізацыя, гэта была вельмі добрая пляцоўка для гэтага, і таму там быў праведзены вельмі паспяховы аукцыён, на якім людзі атрымалі розныя штукі з Беларусі, змаглі паўдзельнічаць. Ну і плюс вось гэтая моя прысутнасць у гэтым гарнітуры, плюс наша велізарная качка, плюс басейн з шарикамі, в якім можна было пабултыхацца і дзеткам, і дарослым. Это нейкі такі разворот, не то што павесткі, а разворот падачы гэтай інфармацыі про тое, што дапамагаць трэба і далей. Праз нейкі пазітыў. Я разумею, што гэта можа ўспрымацца дзіўна, бо, ну, як бы, катаванні ніхто ў турмах не адмяняў. Але, ну, ёсць наше жыццё, якое працягваецца далей, і нельга яго не ўспрымаць такім, якое яно ёсць. І мы дастаткова рэалістычна да гэтага падыходзім і разумеем, што калі гэтыя метады будуць прыцягваць увагу людзей і прыцягваць донат для тых самых палізняволеных, то, значыцца, імі трэба карыстацца. Сапраўды, я так подазраю, што шмат у каго такое здарыўся так разрыў свядомасці. Ну, там же з аднаго боку, ну, арганізацыя, якая займаецца сур'ёзнымі рэчамі, пачынаючы ад дапамогі палітвязням, там дапамогі сваякам і дзецям палітвязняў, эвакуацыя людзей, у прынцыпе, вот, ну, как бы з зоны баявых дзеянняў, фактычна, рэжыму, і гэтак далей. Ну, ўсё такое вельмі сур'ёзнае, дзесьці нават, ну, я не ведаю, так, як это сказаць, жудаснае. І тут выходзіць чувак у такім весёлым касцюмчыке, ставіць нейкую качку і там і посціць весёлыя карцінкі, і думаеш, боже мой, хто з'ехаў з глузду, я, Сусвет ці Стрыжак?
Я думаю, что все патроху мы з'ехалі з глузду і трэба гэта ўспрыняць як рэальнасць і існаваць у ёй. Ну паглядзім, як гэта ўсё будзе працаваць. На сёння могу сказаць, што пазітыўных водгукаў значна больш, чым негатыўных. Хейтары, канешне, зашліся там проста ў шале, дзе толькі могуць. А збольшага людзі гэта ўспрынялі нармальна, таму што гэта частка такой чалавечнасці. Мы ўсе стамляемся ад негатыва, ну і трэба разгружацца час ад часу. Ну дарэчы, тут как бы адразу прыгадваецца чамусьці, калі ты сказаў, колькі ён каштаваў, ну невялікі, в прынцыпе так грошы там 80-90 евро, але адразу прыгадаўся твой даўнішні таксама хейт марафон з тваім кубкам, дзе там колькі яно каштаваў, 30 евро ці колькі там? По-моему, 30, да, что то есть ты мог набыць 3 кубкі замест одного костюма. Да? Ну але добра, Андрей, давай звернемся пакуль што да таких ўсё ж таки святочных, ну ці так звязаных са святочных тэм. 4 гады байсолу. Давай трошку коротко для тых, хто ведае стрыжака, ведае колькі ён там скраў і ўсё астатняе, але нагадаем, калі стварыўся, што стала нагодай для стварэння арганізацыі байсола, і от што адразу прыгадваецца, калі ты ўзгадваеш гэтыя 4 гады, што табе першае прыходзіць у галаву? 14 жніўня 2020 года я ўвайшоў невялічкую перагаворку ў Киеве, дзе сидзелі беларусы, якія выехалі з Беларусі. Кожны выязджаў па розным прычынах, хтосьці выязджаў, таму што трэба было працаваць, не было інтэрнэта, хтосьці просто вёз сваіх калегаў, хтосьці выязджаў, таму што у яго была пагроза крымінальнага пераследу. Я сказаў, што гэтай кампаніі я сказаў, што сябры, зараз мы з вами адкрыем арганізацыю, якая будзе называцца фонд Байсол, і праз тыдзень з невялікім у нас будзе 1 000 000 еўра на рахунку, з якім мы будзем дапамагаць людзям, якіх уволілі па палітычных прычынах, і будзем дапамагаць стыхійна арганізаваным стачкамам. У выніку я троху быў неправы. Праз тыдзень у нас было 2 000 000 еўра. І з гэтага, в прынцыпе, все і пачалося. Пачалася вялікая гісторыя, вялікае будаўніцтва арганізацыі, якая на сённяшні дзень займаецца значна больш шырокім мандатам, чым ён быў першапачаткова закладзены. І мы існуем вось гэтыя 4 гады, каманда вельмі моцна абнавілася, прыходзяць новыя людзі, з якімі працаваць вельмі цікава, таму што яны ўсе прыносяць свае нейкія новыя ідэі. Ну і напрацавана ўжо пэўная рэпутацыя і досвед за гэтыя 4 гады. Мы фактычна сталі адным з самых галоўных элементаў сістэмы солідарнасці і дапамогі, і ўзаемадапамогі беларусаў. І гэта вельмі важна для нас, таму што гэта значыць, што беларуская салідарнасць жыве, працуе, і пакуль мы працуем, пакуль мы патрэбныя грамадству, это значыць, што не ўсё згубленае ў гэтым грамадстве. Яшчэ таксама такое агульнае пытанне. Ну апроч вось гэтага першага самага, ну как бы я не ведаю, шока, калі не чакалі, але 2 000 000 еўра раптам упала на рахунак, каб дапамагалі людзям. Што было самае вот на твой погляд, ну я не ведаю, значнае у пазітыўным і ў негатыўным плане, вот так бы мовіць, правалы і поспехі, вот першае, вот што прыходзіць у галаву? Я думаю, в пазітыўным плане гэта тое, што мы вельмі хутка рэагуем на розныя выклікі, якія з'яўляюцца. Як толькі мы зразумелі, што пачынаецца сітуацыя з палітвязнямі, што іх робіцца больш і больш, мы адкрылі кірунак дапамогі палітвязням. Як толькі мы пабачылі, што ў нас ёсць праблема з выездам людзей, што шмат хто садзіцца ў турмы, праз той, што проста не ведае, як выехаць, мы набралі каманду эвакуацыі. Як толькі у нас з'явілася праблема з людзьмі, якія выходзяць з турмаў і іх рэсацыялізацыі, мы таксама уключыліся ў гэтую працу. Як толькі пачалася вялікая вайна ва ўкраіне, мы літаральна на наступны дзень абвесцілі свой удзел у дапамозе гэтай краіне. Так што наша рэактыўнасць і наша гнуткасць нашай працы, гэта хіба што для мяне самае такое пазітыўнае з таго, што я бачу і ведаю, што мы не абрастаем нейкімі бясконцымі пратаколамі, абмежаваннямі і рознымі такими рэчамі, якія просто тармазілі бы нашу працу. Заўсёды мы стараемся быць на вастрыні грамадзянскага адказа дыктатарскім практыкам. Калі казаць пра правалы, то я думаю, што адна з самых кантраверсійных і складаных для мяне тэмаў гэта тое, што
тая стачка, якая павінная была быць адразу пасля хвалі гвалту і ментовскага беспредела у Беларусі, яна, на жаль, не атрымалася. І думаю, што тут, канешне, часткова ёсць нашая частка адказнасці, але збольшага гэта простое, што за 30 год Лукашенко вынішчыў усе працоўныя ініцыятывы, незалежныя прафсаюзы былі ў вельмі слабым стане ў Беларусі, не маглі развівацца як след, і не было традыцый, не было практыкі у працоўных, у самаарганізацыі. Таму ўлада дастаткова хутка разбіла гэтыя стыхійныя групы, якія на заводах былі арганізаваныя. І, можа быць, я занадта разлічваў на тое, што працоўныя змогуць арганізавацца і арганізавацца самі. І гэта для нас таксама такі вялікі выклік на будучыню, таму што мы ўсё роўна прыйдзем у тую самую кропку, без народных масаў, без шырокага ўдзелу працоўных тут нічога не зрушыцца з месца. І як з гэтым усім працаваць, гэта вялікае пытанне для нас усіх. Так што вось хіба гэта мой самы такі галоўны трыгер, галоўны момант негатыву, які ёсць. Ну, было шмат розных іншых, больш дробных штук, якія не ўплывалі на стратэгічны працэс. Былі размовкі, былі нейкія скандалы, яшчэ штосьці, але без гэтага ні адна арганізацыя не абыходзіцца, бо гэта жыццё, ты заўсёды нешта робіш і часам робіш не так, як хацеў, альбо не робіш не зусім тое, што трэба. А колькі за гэтыя 4 гады разоў там спрабавалі вербаваць, спрабавалі, пагражалі забіць, абрабаваць, ці вот яшчэ што-небудзь такое? Сур'ёзных конкретно сігналаў, дзе была рэальная небяспека, хіба літаральна некалькі. Я не кажу пра розныя медыйныя гісторыі кшталту, там хтосьці хацеў нейкія флешкі забраць, ці там, не ведаю, хтосьці кагосьці хацеў замовіць, да гэтага я сур'ёзна не стаўлюся. Я кажу менавіта пра нейкія штукі, якія былі сігналы, якія былі з боку розных дзяржаў, з розных дзяржаўных структур, дзе папярэджвалі, што вось тут ёсць пэўная небяспека, ў гэты перыяд пастарайцеся не рабіць тое, тое, тое. Давно не было, і я так разумею, што пакуль што гэтай небяспекі няма, але агульны фон такі, ён дастаткова трывожны, таму што мы разумеем, што Вільня гэта 30-40 кіламетраў ад беларускай мяжы, і пры любых раскладах гэта ў першыя ж гадзіны імавернай эскалацыі вайсковых дзеянняў, гэта адразу лінія фронта. І таму як бы жыць тут дастаткова бадзёра, увесь час трэба быць на чеку, але з іншага боку ты тут сябе адчуваеш таксама больш абароненым, бо мясцовыя ўлады, яны разумеюць кантэкст, разумеюць сутнасць праблемы, у адрозненні, напрыклад, ад нейкіх уладаў заходнееўрапейскіх, якія дагэтуль там не разумеюць, што вайна, якая адбываецца, яна насамрэч мае экзістэнцыйны характар для ўсяго еўрапейскага цывілізацыйнага праекта. Так што вось неяк так гэта выглядае. Больш тут небяспекі хіба вось ад агульных геапалітычных раскладаў, чым ад нейкіх персанальных пагрозаў. Я, дарэчы, вось ты сказаў про тое, што вот там 4 гады таму зайшоў перагаворку, пачаўся вот как бы і праект, і ініцыятыва, але я хацеў бы сказаць, што ў прынцыпе у гэтым усім вот такого кшталту движы Стрыжак-то не новы чалавек, ён не прачнуўся там у 20-м годзе і вырашыў, а давай-ка я паактыўнічаю у гэтым накірунку. Я хочу прыгадаць і не толькі вось ініцыятыву салідарнасці і дапамогі, якая нарадзілася з першай хваляй ковіда, бай-ковід, да, ваша ініцыятыва разам з Андрэем Ткачовым, там іншымі людзьмі, але ж ты таксама і ў прафсаюзным руху ўжо колькі сотняў гадоў. Ну, слухай, з 2007 по 2020 гэта была моя праца асноўная. Мы разам з Леонідам Судаленкам вельмі моцна працавалі у абароне працоўных правоў, і нават у сістэме беларускага правасуддзя, так званага правасуддзя, удавалася шмат чаго зрабіць, бо гэта была такая зона напаўсвабоды, дзе можна было канкрэтна паабараняць людзей, папрактыкавацца ў грамадскіх кампаніях, чымсьці такім. Таксама у нас была вельмі шмат іншых ініцыятыў, зварот бай, напрыклад, які у свой час вельмі вялікую хвалю узняў у пытанні самазабойства прызыўніка Коржыча, і там была вельмі вялікая кампанія па адвакацыі інтарэсаў прызыўнікоў. Ну і ўвогуле, калі казаць пра тое, колькі я ў
з лістапада 2000 года, з мінулага тысячагоддзя, калі можна так акрэсліць. Вось 24 гады амаль усё сваё свядомае жыццё і свядомае працоўнае жыццё я ў гэтым сектары, ў розных праектах. Таму так, тым, хто думае, што хто такі Стрыжак, адкуль ён выскачыў у 20-м годзе, то не ў 20-м гэта было, а ў 2000-м, за 20 год да спробы нашай рэвалюцыі. І я нездарма узгадаў твою працу у прафсаюзах, праваабарончую такую накірунак, тому что ты сваім самым так галоўным можа быць правалам назваў вось гэтую сітуацыю, калі ну как бы заклікалі да ўсебеларускай стачкі, страйку, і ён праваліўся. Дарэчы, табе да гэтага часу асабіста табе, ну і яшчэ аднаму чалавеку ставяць гэта у віну, што маўляў, не прадумалі, не пралічылі, неяк так шашкі нагала і ввогуле нейкае незразумелае дзеянне, якое можа нехта нават можа быць правакацыяй лічыць. Але що ж таки гэта адпавядала мандату Байсола, вось гэтае ваше рашэнне заклікаць да ўсебеларускай страйку? Калі глядзець на тое, што адбывалася ў 20-м годзе, то трэба выдзеліць два вялікіх трэка, звязаных з працоўнымі. Першы, у якім працавалі мы, гэта ад самага першага дня свайго існавання, 14 жніўня. Это была дапамога людзям, якія звольнены па палітычных прыкметах і стыхійна сфармаваным стачкамам. І вось гэтая движуха, яна працягвалася дзесьці са жніўня да верасня, да сярэдзіны верасня, па маіх так ацэнкам, альбо нават до конца верасня. Калі мы кажам пра все агульны страйк, то ён быў абвешчаны офісам, Байсол яго толькі падтрымаў. Мы не былі ініцыятарамі, але тады падтрымалі яго, ў прынцыпе, усе недзяржаўныя структуры, якія былі на той момант. Так што тут нельга выдзяляць нас як аднаго з арганізатараў гэтага страйку. Мы дакладна сказалі, што тыя людзі, якія будуць звольненыя, яны атрымаюць дапамогу. Ну, гэта насамрэч так і было. Тых, каго пазвальнялі ў гэтай сітуацыі, дапамога гэта была атрыманая. Значна горш была сітуацыя з бізнесамі, якія падтрымалі значна больш страйк, чым усе астатнія. Яны былі разгромленыя, гэтыя бізнесы, і людзі рэальна пагублялі вельмі шмат чаго, і тут у нас уже не было такога ресурса. Па-першае, таму што не мандат, а па-другое, потому што грошай такіх вялікіх у нас не было, как кампенсаваць згублены бізнес, і гэта як бы тыя рызыкі, якія людзі бралі на сабе. Так што гэта, канешне, вельмі кантраверсійная сітуацыя, ёй яшчэ будуць даваць адзнаку і гісторыкі, я думаю, якія будуць пісаць пра гэта ўсё, якім чынам, ці былі шансы, ці не было шансаў, ці гэта было шашкі на галоці, гэта былі нейкія спробы зрабіць такі геймчейнджер у гэтай сітуацыі. Тое, што зроблена, тое зроблена. Самае галоўнае, што Байсол у гэтай сітуацыі са сваімі абавязкамі, са сваімі паўнамоцтвамі адпрацаваў. Я хочу просто сказаць, можа быць, не надта публічную рэч, якая раней не вельмі гучала. На 1 студзеня 2021 года па выніках вось гэтай кампаніі, у тым ліку і спробы страйка, у нас было сабрана заявак больш, чым было грашэй у нашым бюджэце. І год мы распачалі з запазычанасцю 250 тысяч евро, чвэрць мільёна евро у нас не хапала на той, каб выплаціць людзям гэтыя выплаты, тым, хто быў звольнены. І у выніку 1 студзеня 2022 года мы сустракалі з нулём па запазычанасці, мы цалкам выплацілі 250 тысяч гэтых, якіх не хапала, плюс тое, што выплачвалі па бегучых на ўсіх выплатах. Так што ўсе свае абавязальніцтвы Байсол заўсёды выконвае, у тым ліку і ў нават вельмі неспрыяльных умовах. А дзе такія грошы знаходзяцца? Ну, слухай, грошы гэта адзін з самых даступных ресурсаў у сусвеце, таму што яны не унікальныя, іх шмат, шмат у каго яны ёсць, і пад добрую ідэю, добрую рэалізацыю грошы заўсёды знойдуцца. Таму за 21 год, вось за год мы 250 тысяч смаглі нарэзаць, знайсці, упэўніць людзей, што гэта рэальна добрая справа, што трэба данаціць і што трэба падтрымліваць беларусаў. Ну, гэта наша паўсядзённая праца і наша паўсядзённая справа шукаць грошы і знаходзіць іх. Ну вот мы так акуратна падышлі да тэмы, можа быць, такой падвядзення вынікаў 4 гадоў працы. Я разумею, што не ўсё можна казаць, што дзесьці што-то можа быць да гэтага часу не падлічана, там не ўлічана ці яшчэ што-небудзь. Але ці можна сказаць па асноўных накірунках, колькі было і чаго зроблена, дапаможана, там выратавана і гэтак далей? Ну, сёння мы будем выходить яшчэ с инфографикой с нашими картками по обеде на наших социальных сетках. Там можно будет больше подробязно по лічбах поглядеть. И я могу только такие агульные казаць, что это десятки тысяч человек, якім была аказаная дапамога, самая розная, пачынаючы от простой консультации
на гарачай лініі, скончваючы комплекснай эвакуацыі цэлай сям'і. І іх дастаткова складана лічыць, таму што гэта рознага віда дзеяння. Наш фонд, ён не стандартны, ён не проста сабрал і раздал грошы, а у нас ёсць яшчэ і нашы актыўнасныя асабістыя трэкі, як ты справедліва адзначыў, эвакуацыя у тым ліку і падтрымка ініцыятыў. І вось, напрыклад, ты можаш даць лічбу падтрыманых ініцыятыў і даць лічбу, колькі грошай ты туды выдаткаваў, але ты не можаш падлічыць, колькі чалавек гэта ахапіла цалкам, таму што кожная ініцыятыва па-свойму працуе. Хтосьці працуе з малой групай, хтосьці працуе на шырокія групы. Але калі вось пра такія, можа быць, яскравыя лічбы, пра якія можна сказаць, у нас было больш за 1040 кейсаў зваротаў, паспяховых зваротаў на эвакуацыю. У кожным кейсе можа быць больш, чым один чалавек, таму што часта едуць сем'ямі. Так што як мінімум 1500-2000 чалавек, дзякуючы працы нашай каманды эвакуацыі, смаглі не думаць пра тое, што заўтра яны прачнуцца на нарах і ў гэтым вусцішным кашмаре беларускай турмы. Вось, напрыклад, такія лічбы. Плюс могу сказать, что у нас на тыдзень приблизно 4-6 збораў персональных открывается, якія паспяхова закрываются часам цягам 2 месяцаў. У нас цягам 2 месяцаў гэты збор збіраецца, так что фактычна амаль кожны працоўны дзень у нас открывается новый збор. І гэта людзі, якія атрымліваюць дапамогу ад людзей. Это тыя ресурсы, якія нам удаецца знайсці дзякуючы актыўнасці людзей, якія падпісаны на нашы сацыяльныя сеткі, у тым ліку дзякуючы дапамозе журналістаў і Еўрарадыё ў прыватнасці. Так што гэта такая сінергія. Байсол не працуе сам недзе там у нейкім вакууме ці паветры. Мы вельмі моцна адным і другім плечом стаім побач з іншымі структурамі і з'яўляемся часткай ландшафта, і вельмі ўдзячны ўсім, хто дапамагае, удзельнічае ў гэтым працэсе, нават можа не да канца разумее, наколькі ён важны ў гэтым працэсе. Так што дзякую усім, хто з намі гэтыя 4 гады. Ну вот я гляжу, шмат што ініцыюе розныя зборы сам Байсол, свае розныя такія праекты, але і прадастаўляе пляцоўку людзям, каб яны ладзілі самі свае зборы. Маўляў, хочаце, наце, самі там, ну, глядзіце, пішыце, як гэта да гэтай думкі прыйшлі, чаму так вырашылі працаваць, і ці адбываецца верыфікацыя там, ці насамрэч на гэтыя рэчы прыходзіць чалавек збіраць грошы. Гэта адзін з прыкладаў таго, як мы гнучка працуем з выклікамі, якія ёсць. Прыблізна на пачатку 21-го года стало зразумела, што зборы на агульны нейкі кош, яны пачынаюць падаць. Гэта значыць, што у людзей падае агульны імпэт і жаданне зрабіць данат хоць бы на што. Ну, як прыклад фізычнага альбо нефізычнага удзелу у беларускай движусе. І мы тады падумалі пра тое, што ў Беларусі адсутнічае на той момант увогуле адсутнічалі любыя пляцоўкі для арганізацыі персанальных збораў, бо раней была мола-мола, быў улей, была талака, але з цягам часу талака перастала працаваць, а улей і мола-мола былі разгромленыя ў адместку за тое, што гэта былі структуры афіляваныя з Белгазпромбанкам і камандай Бабарыкі, бо Эдуард Бабарыка быў уласнай стваральнікам гэтых пляцовак. І ў гэтай сітуацыі мы зразумелі, што трэба мець такую фандрайзінгавую платформу, на якой людзі могуць збіраць грошы, і персанальныя гісторыі будуць значна больш чапляць і больш распавядаць пра тое, каму канкрэтна ты аказваеш дапамогу. І гэтая стаўка спрацавала, і наша платформа доўгі час, амаль 4 гады, была адзінай магчымасцю публічнай, раскручанай, у якой можна было бы збіраць грошы на нейкія такія патрэбы. Я вельмі рады, таму што зараз з'явілася яшчэ Гронка. Гэта платформа, якая займаецца зборамі на культурніцкія праекты, на праекты, якія маюць больш культурніцкага патэнцыяла, не займаюцца грамадска-палітычнымі. І я спадзяюся, што гэтая сфера будзе развівацца, таму што людзям все больш і больш разумеюць, што праз прыватнае фандаванне можна значна хутчэй і эфектыўней вырашаць нейкія праблемы, якія стаяць перад грамадствам. Не толькі дапамагаць людзям у бядзе, але яшчэ і падтрымліваць ініцыятывы, якія робяць нешта добрае, і падтрымліваць творцаў таксама. Так што гэта вельмі добры і класны працэс, які мне падабаецца. Я вельмі ўсцешаны тым, што ён ідзе, у тым ліку і дзякуючы нашай штодзённай працы. Колькі было спроб падмануць вас за гэтыя 4 гады?
Слухай, ну былі на пачатку было больш 20-21 год, першая палова гэта былі часы, калі па-першае яшчэ адладжвалася наша сістэма верыфікацыі, па-другое у полі адбывалася немаведама што, просто выйшла велізарная колькасць новых людзей, якіх ніхто не ведаў, ніхто не мог верыфікаваць адзін аднаго, ствараліся нейкія стыхійныя ініцыятывы, якія з аднаго боку давалі результат, некаторыя з іх, а некаторыя просто былі пустышкамі і в выніку зніклі і ніхто про іх больш не памятае. Пасля гэтага, пасля 22 палова 21 года яна, канешне, уже была больш спакойная. І у нас уже была сістэма адпрацаваная і значна менш стала махляроў, тому што ўвогуле звяртацца па дапамогу з махлярскімі мэтамі стало надто дорого, тому что за такую дапамогу можно было реально заехать просто ў турму. І таму зараз я могу сказать, что гэта больш тычыцца сітуацыі, калі люди штосьці не до конца про сябе могуць расказаць, про сваё мінушчыну, про свае там нейкія ўзаемаадносіны з іншымі структурамі. Але гэта таксама нечастыя выпадкі, і як правіла, яны не носяць нейкага там супердэструктыўнага характара. Былі сітуацыі, калі людзі прыходзілі з вельмі цяжкім і складаным бэкграундам, там з турмамі за плячыма і далёка не палітычнымі турмамі, але гэтыя людзі удзельнічалі ў пратэстах, атрымлівалі рэпрэсіі за гэты пратэст, і па нашым мандаце яны цалкам сабе могуць быць атрымальнікамі дапамогі. Кожны такі выпадак разглядаецца асобна. У выпадку, калі ён мае грамадскі рэзананс, то мы даем каментар, але ў большасці выпадкаў гэта нейкія сітуацыі, якія ўдаецца проста разглядзець, разруліць і вырашыць такім чынам, каб гэта не было праблемай ані для заяўніка, ані для агульнага поля доната. На сёння вось ужо гэта поле дапамогі, яно у сэнсе усталявалася, у тым сэнсе, што вы ўжо хто застаўся, той уже канкрэтна сур'ёзная нейкая арганізацыя, установа, якая дапамагае канкрэтна, а не спрабуе падмануць. Вы паміж сабой кантактуеце? Вот я ведаю просто такія раней на пачатку, на самом выпадку, калі вот я схадзіў у той фонд, там атрымаў, потым у той там атрымаў, і яшчэ з тога мог атрымаць, а потым такое, ну все, вот ты атрымаў дапамогу і ўжо там куды не звяртайся, бо там ёсць паміж сабой нейкая камунікацыя, і как бы ўсё досыць. Вот гэта сапраўды так сістэма зараз працуе, то есть ўжо таким чынам вот не ну не скажешь, не схітрыш, скажем так, атрымаеш больш дапамогі, чым мог бы. Ну, скажем так, першапачатковая ситуация, калі не было координации паміж рознымі структурамі, она, конечно, уже давно сышла ў нябыт. Пачалася практика, я скажу так, дзесьці з пачатку альбо з першай паловы 21 года мы пачалі паступова координавацца больш шчыльна. Зразумела, што Байсол, Байхелп, як две ракі з аднаго русла, яны заўсёды былі ў больш шчыльнай координацыі, але до нас пачалі далучацца іншыя структуры, з якімі мы супрацоўнічаем дастаткова шчыльна. І на сённяшні дзень сітуацыя выглядае так, што з аднаго боку, канешне, раней можна было, калі ты вельмі спрытны, пабегаць па ўсіх фундацыях і паатрымліваць паўсюль нейкія грошы, але з іншага боку такая спрытнасць могла прывесці до таго, што ты мог бы прымелькацца, скажем так, што калі чалавек реально выкарыстоўвае такія магчымасці па некалькі разоў пад адну і тую ж самую мэту, то ясна, што у чалавека хутчэй за ўсё нейкі своеасаблівы погляд на дабрачыннасць і на справядлівасць і размеркавання. На сённяшні дзень сітуацыя выглядае так, што так ужо хіба не знойдзецца такой магчымасці, каб пахадзіць паўсюль пад адны і ж самыя мэты паатрымліваць, але дзякуючы гэтай шчыльнай супрацы, дзякуючы таму, што праз практыку мы пачалі аб'яднацца, мы аб'ядналіся з Байхелпам, СДЖ і дысідэнтамі ў кааліцыю, якая называецца служба хуткай гуманітарнай дапамогі. Мы зараз здольныя рабіць сінергію нашых высілкаў. У нас зараз ёсць магчымасць аб'ядноўваць нашыя праграмы. Это выглядае так, чалавек можа зайсці ў любую з гэтых структур, якой больш давярае, з якой больш знаёмы, з кім ёсць контакт, і атрымаць там комплексную дапамогу не толькі гэтай арганізацыі, а дапамогу ўсіх арганізацый, якія ўваходзяць у кааліцыю. У нас ёсць узаемны абмен інфармацыяй, узаемны обмен кейсамі людзей, якія до нас прыходзяць, і мы уже адразу ведаем, што можна прапанаваць. Чалавек прыйшоў, напрыклад, на разовы збор, а мы бачым, што ў ягонай гісторыі ёсць патэнцыял на медычную дапамогу, напрыклад, это былы палітзняволены. Ён тады адразу ідзе ў Байхелп, атрымлівае гэтую медычную дапамогу комплексную, у тым ліку яна дастаткова вялікая, нават ёсць магчымасць рабіць нейкія складаныя аперацыі, замену сустава, напрыклад, это тое, што ў Беларусі там людзі гадамі стаяць на чарзе,
тут ёсць магчымасць людзям дапамагаць, альбо пратэзаванне зубоў, якія людзі губляюць у турме вельмі актыўна, альбо там зрок, карацей, вось такія рэчы. Так што мы ў комплексе працуем разам, і гэта мяне вельмі цешыць, тое, што ёсць каардынацыя на нашым полі, і яна толькі ўзмацняецца. Калі ўжо закранули гэтую вашу сінергію, як ты кажаш, я ведаю, што у вас будзе такі сумесны, ну гэта ўжо праект, але вот нейкая сумесная ініцыятыва, што вы плануеце ў бліжэйшым часе разам зрабіць? В ближайшем часе, вот зараз, просто зараз мы ведем до завершения наш проект подтрымки детей политвязняў до школы. Уже собрано больше за 19 тысяч евро. Заявок у нас там 214 на сегодняшний день. Заявки мы приймаем до конца жніўня, так что их будзе яшчэ больш. И грошей трэба будет собрать троху больше, але збольшага збор закрыты. Дзякуючы ўдзел наших партнёраў, Асацыяцыі беларусаў Амерыкі, Асацыяцыі беларускага бізнеса за межамі і службы хуткай гуманітарнай дапамогі. Мы все разам уклаліся ў гэты працэс і працуем. Таксама нас моцна падтрымліваюць беларусы Даніі. І вось у гэтай ўсёй гісторыі гэта прыклад таго, як можа працаваць кааліцыя. Тройчы на год мы праводзім такія кампаніі. Да летніх канікулаў, да пачатку школьнага года і на калядныя святы. Але гэта не ўсё. Мы яшчэ зараз запартнёрыліся з народнымі амбасадамі і будзем праводзіць глобальную эстафету салідарнасці, якую будзем спрабаваць уцягнуць таксама і іншаземцаў, якія больш даведаюцца пра Беларусь, праз тых людзей, якія жывучыя ў краінах там захаду, унеслі вялікі ўнёсак у развіццё гэтых краінаў. Не сакрэт, што беларусы з'язджалі з Беларусі не толькі пасля 2020 года. Эміграцыя гэта пастаянны працэс, асабліва калі трэба шукаць новай долі, новай землі, новай волі. І людзі, якія моцна паўплывалі на ту ж самую гісторыю США, ці Канады, ці Аўстраліі, ці заходняй Еўропы, яны ёсць, і ў іх беларускія прозвішчы. Вось якраз такі праз гэты заход мы будзем спрабаваць актуалізаваць праблему Беларусі як небачнай краіны у самым цэнтры Европы. Ёсць там і палітычны, эканамічны, ідэалагічны складнік у гэтым працэсе. Эканамічны гэта збор, які адкрыты зараз на Байсолі. Мы будзем збіраць туды ресурс для таго, каб дапамагаць рэпрэсаваным беларускай уладай. У першую чаргу, канешне ж, палітзняволеным. Так што гэтая глобальная эстафета уже фактычна ідзе, уже першыя івенты некія будуць праходзіць зусім у хуткім часе. І я думаю, што вы яшчэ пачуеце не раз пра гэты фармат і паўдзельнічаеце ў ім у вашых краінах. У гэтага фармата ўжо ёсць нейкая там асобная старонка, там дзе сабраная інфармацыя, там планы, якія ёсць, якую вот зараз можна там паспрабаваць прарэкламаваць? Так, ёсць старонкі ў сацыяльных сетках. Шукаць гэтую эстафету можна па словах Voices Across Borders. Гэта афіцыйная назва на ангельскай мове, тому што адна з асноўных аўдыторый гэта все-таки людзі замежнікі. Вось, але там ёсць вельмі шмат інфармацыі пра удзельнікаў і удзельніц гэтага працэсу. Мяне вельмі цешыць тое, што дыяспоры па ўсім свеце падключаюцца да гэтай эстафеты, і дыяспора Злучаных Штатаў Амерыкі, дыяспора Аўстраліі, дыаспора Канады, дыаспора заходніх краінаў Европы долучаецца да гэтага працэсу. Так што гэта дастаткова цікавы фармат, які мы яшчэ не спрабавалі. Паглядзім, як ён будзе працаваць. Ён доўгатрывалы. Гэта не разовая акцыя, гэта такі пастаянны праект прамоушана Беларусі і беларусаў, іх дасягненняў па ўсім свеце. Пытанне ад гледача пад нікам Максім. Можна больш падрабязна пра рашэнне не браць удзел у другім марафоне салідарнасці дапамогі? Я думаю, што больш падрабязна пра гэтае рашэнне мы будзем казаць троху пазней, таму што зараз яшчэ ідуць кансультацыі па гэтым пытанні, і пакуль яшчэ я не гатовы даваць гэты каментар, тым больш, што гэты каментар будзе давацца не ад мяне як асобы, альбо як кіраўніка Байсола, ад усей нашай кааліцыі. Сачыце за нашымі сацыяльнымі сеткамі, і афіцыйная заява будзе абавязкова наконт гэтай сітуацыі. Ну, заінтрыгаваў. То есть магчыма, што гэта будзе не адмоўная заява, а наадварот станоўчая? У гэтым жыцці магчыма ўсё, Зміцер. Так што пажывем, пабачым, як будзе складацца сітуацыя. Матахары піша: дзякуй за працу, за тое, што не гледзячы на плёткі працягваеце сваю працу і ў дапамозе беларусам. А Вожык Патрыёт пытаецца: адбылася канферэнцыя, новы міністр абароны казаў пра неабходную дапамогу. Ці былі нейкія кансультацыі, кантакты з гэтай нагоды, як мінімум на арганізацыйным узроўні? На дадзены момант я не магу каментаваць гэтае пытанне, таму што працэс ідзе. Нейкія вынікі мы пабачым альбо не пабачым неўзабаве.
Але адзінае, што магу сказаць, што з нашага боку мы безумоўна вітаем ініцыятыву новага міністра обороны Кабанчука па супрацы з рознымі структурамі грамадзянскай супольнасці. І, ну, ёсць такі асцярожны аптымізм у мяне наконт таго, што могуць наладзіць гэтыя контакты больш шчыльныя. Падкрэслю, што мы з добраахвотнікамі працуем і так. У нас ёсць наўпроставыя контакты з групамі, якія ваююць у складзе узброеных сілаў Украіны, беларускімі групамі. Мы пастаўляем гэтую дапамогу нелетальнага характара. І, в прынцыпе, працуем не толькі з гэтай катэгорыяй людзей, працуем таксама яшчэ і з ветэранамі, людзьмі, якія скончылі ўжо службу і зараз апынуліся ў сітуацыі вельмі складанай, бо яны вымушаны выехаць з Украіны праз адсутнасць легальнага статуса і шукаць новай сабе справы, новай долі, новай волі у Польшы, у Літве і ў іншых краінах. І там цэлы комплекс праблем. Я думаю, што вы на Байсол.орг часта можете заўважыць, што мы робім зборы на тых ці іншых ветэранаў, якія патрабуюць дапамогі. Так што я думаю, што мы працуем у гэтым кірунку. Я думаю, што хутка будуць нейкія вынікі, з якімі я з вами абавязкова падзялюся, і я вельмі спадзяюся, што яны будуць больш радаснымі, чым сумнымі. Ну так таксама хацелася б, можа быть, вот эта вот калабарацыя, якая ідзе паміж фондамі, яна пашырылася і ўцягнула ў этую сваю калабу і іншыя структуры. Тое ж сама вот Кабанчука з яго вот гэтым накірункам вайсковым і гэтак далей, добраахвотнікі. Ну і гэта ўсё падаецца, мы павінны такі арганізоўвацца ў всеагульны, можа быть, нацыянальна-вызвольны рух. Ну, у цэлым гэта выглядае як такі вялікі беларускі рух, які скіраваны на тое, каб краіна наша аднаўлялася у тых умовах, у тых мясцовасцях, дзе гэта магчыма. Ясна, што мы зараз на выгнанні, ясна, што незразумелая перспектыва вяртання і нейкія календарныя тэрміны, але рана ці позна гэта адбудзецца, бо, як кажуць мае калегі, працуе біялагічны фактар. Дыктатары, яны не могуць жыць вечна, прынамсі, пакуль што медыцына яшчэ не здольная на гэтае. Працуе гістарычны фактар, што ўсе імперыі рана ці позна распадаюцца. І працуе той фактар, што беларусы, якіх вынішчалі стагоддзямі, яны раз по раз усё роўна прарастаюць праз гэты бетон, праз гэты асфальт і спрабуюць рабіць свой нацыянальны праект. Нашае шчасце і радасць гэта тое, што мы знаходзімся ўсё-таки на ўскрайку імперыі, і у нас ёсць вельмі моцны ўплыў цывілізацыйных цэнтраў еўрапейскіх. Бо калі б мы жылі дзе-небудзь там за Уралам, у нас было бы, нашая доля была б, канешне, значна больш горшая. Але шанец ёсць, і яго трэба выкарыстоўваць. Вось, і мы, власна, гэта і робім. Працуем з тым, што ёсць, гуляем у гэтую партыю тымі картамі, якія раздадзеныя. Ну і не думаем про тое, што вось, а калі б у нас было такое, калі б такое. Ну, калі б так, тады бы штосьці рабілі іншае. Так у нас ёсць тое, што ёсць, і з гэтым мы і працуем. Ну і давай, можа быть, на завяршэнне две такія вось коротка тэмы. Першая, ўсё ж таки рэпрэсіі пашыраюцца, усё больш і больш спрабуюць там спецслужбы абрубаць магчымасці контактаў беларусаў замежжа з беларусамі унутры краіны. Ці вот як знаходзіце шляхі, ці атрымліваецца падтрымліваць усё ж таки сувязі, контакты? Ну вот што скажаш на гэтым накірунку? Так, канешне, мы працуем з гэтым. У нас ёсць магчымасці заводзіць грошы ў Беларусь, у нас ёсць магчымасці дапамагаць людзям унутры Беларусі, не толькі па-за яе межамі. І гэта вельмі важна для нас, і мы стараемся ўтрымліваць гэты кірунак настолькі, насколькі гэта магчыма, нягледзячы на тое супрадзеянне, якое з кожным днём ўсё большае. Бо дэ-факта ўлада разумее, што абрыванне гэтых ланцужкоў салідарнасці гэта адна з самых галоўных для іх задачаў, каб закупарыць, каб зацэментаваць беларускае грамадства і не дапускаць там нейкіх нават думак пра тое, што можа штосьці памяняцца. Але тут я таксама звярнуся троху да дакладных навук і магу нагадаць проста, што сістэма, якая не гнучкая, якая не знаходзіцца у розных амплітудах руха, яна значна больш крохкая. Той самай гума, яна значна больш трывалая, чым чугун, і які просто раскалываецца пры удары, а гума будзе пружыніць. І таму грамадства, яно павінна быць такой гумай, яно не павінна быць железабетонным, яно не павінна быць чугунным. А вось дзяржава якраз таки ідзе ў кірунку такой чугунізацыі. І, в прынцыпе, для нас гэта таксама не самы горшы варыянт, таму што чым больш абсурда, чым больш забаронаў, чым больш гэтых вось абмежаванняў, тым менш гнучкі яны у рэакцыі на знешнія фактары.
і той самы Савецкі Саюз разваливаўся прыблізна по таким самым сцэнарый. Спачатку яны закрепасцілись да немагчымасці, потым паспрабавалі штосьці зрабіць з тым, каб стаць больш гнучкімі, і ў выніку разваліліся. І я думаю, что любая аўтарытарная і дыктатарская ўлада яе напаткае той самы лёс, тому что прага і воля чалавека да свабоды і да магчымасці штосьці рабіць самому, яна большая, чым тыя забароны, абмежаванні, якія ставіць ему дзяржава. І вось на гэта якраз таки я і раблю ставку, разумеючы, што далёка не кожны чалавек хоча гэтай волі і свабоды. Але, ну, як мы ведаем у гістарычным працэсе, пасіянарыі ніколі не бываюць большасцю. Гэта заўсёды меншасць, якая уплывае вельмі моцна на ўсё, што адбываецца ў грамадстве, у тым ліку і на большасць, якая, можа быць, і не хацела б ніякіх пераменаў. Ну і на завяршэнне ты рассказываў про тое, чаму перайшлі до таких вось асобных збораў, каб людзі самі збіралі на свае патрэбы. Ты сказаў такую фразу, что ну настаў момант, калі стала зразумела, что людзі уже ну как бы не вельмі актыўна адгукаюцца на такія зборы агульныя, некія масавыя, вот нешта такое даваць. Ці была нейкая от падчас гэтых 4 гадоў такі момант, калі ну былі сумневы, что можа быть уже ўсё, можа быть людзі ўжо беларуская салідарнасць скончылася вот у гэтым накірунку, что ўжо гэтыя такія зборы, данаты не будуць ісці, людзі стаміліся і гэтак далей. Ці быў такі момант, што дало надзею і якія прогнозы на будучыню ў гэтым накірунку? За 4 гады працы было, канешне, шмат чаго. Былі сітуацыі, калі былі думкі, што не будуць ужо больш данаціць, ужо не патрэбна гэта людзям, але мы бачым па лічбах, што яны ідуць увесь час. Гэтыя данаты, гэтая дапамога ўсё роўна ідзе, ўсё роўна яе трэба размяркоўваць, і ўсё роўна людзі прыходзяць па дапамогу. Як бы гэты канвеер працаваў, і я бачу, што будзе працаваць далей. І я ўпэўнены ў тым, што салідарнасць будзе толькі пашырацца, таму што мы зараз падыходзім ўсё больш прафесійна да гэтага пытання. Мы выкарыстоўваем розныя новыя метады, мы выкарыстоўваем розныя падыходы ў нашай працы. І гэта дае вынік. Калі сённяшні дзень можна сказаць, што ў нас прыблізна добруш донатараў, гэта 20-25 тысяч чалавек на год, то я хочу, каб цягам гэтага года альбо гэтага наступнага года мы падышлі дзесьці ўжо да памераў маёй роднай рэчыцы, каб это было каля 70 тысяч чалавек. І гэтыя такія планы, яны дастаткова рэалістычныя, калі працаваць мэтаскіравана, пастаянна знаходзіць новыя метады, новыя падыходы, новыя аўдыторыі, куды мы яшчэ не выхадзілі, працаваць з рэпутацыйнымі момантамі, і гэта дасць плён. Адзін з такіх прыкладаў, я ў гэтым годзе буду удзельнічаць у 35-й сустрэчы беларусаў Паўночнай Амерыкі у Канадзе напрыканцы жніўня, на пачатку верасня, дзе буду размаўляць з канадскай дыяспорай, расказваць пра нашыя праграмы, пра нашыя магчымасці, пра то, як мы працуем і чаму мы працуем. І вось гэта прыклад таго, што проста трэба ехаць размаўляць з людзьмі, дамаўляцца і паказваць, што канкрэтна ты можаш зрабіць, вочы ў вочы адпавядаць на розныя складаныя пытанні і напрацоўваць рэпутацыю далей. Іншага шляху ў нас няма. Добра, я тут вас ужо павіншаваў, што б ты сам хацеў сказаць і сваёй камандзе з нагодай 4 гадоў працы і беларусам. Я хотел бы сказать велізарна дзякуй усім, хто працуе ў байсоле, падтрымлівае байсол, чытае байсол, распаўсюджвае інфармацыю пра тое, як атрымаць дапамогу, як дапамагчы людзям. Гэта вельмі важна, і гэта тое, што забяспечвае трываласць гэтай сістэмы. Пытанне не ў арганізацыі, не ў яе назве, нават не ва мне як у кіраўніке, а ў тым, каб гэта вся сістэма працавала. Бо беларуская салідарнасць, яна шырэйшая, чым любая арганізацыя. Гэта нацыянальная адметнасць. Далёка не ў кожнай мове Европы есть такое слово, як талака, якое азначае тое, што азначае. Это сабрацца разам і дапамагчы тым, хто ў бядзе. І таму я заклікаю беларусаў да таго, каб быць салідарнымі, каб быць тымі людзьмі, якія не праходзяць побач з чужой бедой, нават калі гэта можа быць ва ўрон вашым уласным інтарэсам. Таму што не можа быць у салідарным грамадстве такіх уласных інтарэсаў, якія ідуць супраць агульных інтарэсаў. Таму што салідарнае грамадства, яно забяспечвае тыя патрэбы, якія ёсць ва ўсіх ягоных членаў. І гэта вельмі важна. Вельмі важна разумець, што мы менавіта такое грамадства і хочам пабудаваць у Беларусі, дзе кожны беларус беларусу беларус. І толькі ў пазітыўным значэнні гэтага слова. Таму будьце беларусамі, будьце шчырымі, будьце салідарнымі, і вялікі дзякуй усім за віншаванні. Далучайцеся да іх на нашым сайце baisol.org. Нам трэба закрыць гэты дзіцячы збор і падараваць дзецям нармальны пачатак школьнага года. Дзякуй усім.
Ну і дарэчы, там же на сайце на старонцы Байсол ёсць збор адмысловы, каб падтрымаць каманду Байсола. Так што калі ласка, калі хочаце павіншаваць хлопцаў і дзяўчат з каманды Байсол, заходзьце, ну і адшкадуйце кубачак кавы, каб яны таксама былі прыемна ўражаныя. Зміцер Ягораў, салідарнасць, вялікая справа. Паначка, вялікі дзякуй вам, вы вельмі крутыя. Далучаюся да гэтых слоў і яшчэ раз віншую ўсіх, всю каманду і ўсіх беларусаў, усю каманду з 4годдзям Байсола і ўсіх беларусаў, што у нас такая салідарнасць, такая каманда, такі Байсол ёсць. Дзякуй вялікі, да сустрэчы. Жыве Беларусь, жыве Байсол. Дзякуй.